27 красавіка гэтага году у Женеве ў камітэце супраць катаванняў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый адбудзецца слуханні па дакладу Рэспублікі Беларусь аб выкананні канвенцыі супраць катаванняў. На гэтых слуханнях будуць прысутнічаць таксама і прадстаўнікі беларускіх праворучых арганізацый. Напярэдадні 26 красавіка яны правядуць брыфінг для камітэта супраць катаванняў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дзе прадставяць таксама альтэрнатыўны даклад, які быў падрыхтаваны 5 беларускімі праворучымі арганізацыямі пры падтрымцы міжнародных арганізацый Freedom House і міжнародная Федерацыя за правы чалавека FIDH. І ў гэтым дакладзе, у прыватнасці, мы адказалі на шэраг пытанняў камітэта і адзначылі адсутнасць эфектыўных механізмаў супрацьдзеянню катавання ў нашай краіне. У прыватнасці, адсутнасць у крымінальным кодэксе дакладнай крымінізацыі ўсіх відаў дзеянняў, якія трапляюць пад вызначэнне катавання іншага жорсткага абыходжання, адсутнасць прэвентыўнага механізму на нацыянальным узроўні папярэджання катаванняў, а таксама скрайнюю залежнасць судовай сістэмы і адвакатуры, якая таксама з'яўляецца перашкодай для эфектыўнага змагання з гэтым з'явай. Свабода ад катаванняў з'яўляецца абсалютным правам, і яно не падлягае ніякім абмежаванням, нават ва ўмовах надзвычайнага становішча і вайны.